Зараз настаўнікі-бізнесмены рыхтуюць аўтараў да абароны праектаў, каб напрыканцы красавіка выбраць лепшых. Каля 300 школьнікаў Магілёўшчыны прынялі ўдзел у абласным конкурсе «Запалі касцёр дабрыні». Па сутнасці, гэта справаздача піянерскіх агітбрыгад аб сваёй валанцёрскай рабоце. Лепшыя прадставяць вобласць на рэспубліканскім узроўні. Конкурс прысвечаны Дню піянерскага сяброўства і самай любімай аповесці Гайдара – Тімур і яго каманда. Тімураўцы 21-га стагоддзя паказалі, што добрая справа ў модзе і сёння. Если ты совершаешь добро, то тебе на душе становится хорошо. Стать тимуровцем нелегко, потому что это и правда очень большая ответственность. Мы показываем людям, какой должен быть тимуровец, и что именно эти качества, которые будут преобладать, каждый человек сможет стать тимуровцем. Помогаю маме. Участвуют в благотворительных мероприятиях, заботятся о своих ближних, о животных, ходят, посещают ветеранов, оказывают им посильную помощь. Все искренне делается.